Ну, што вам яшчэ? Давайце пытанні, а потым, можа, яшчэ, як захочаце, нешта пачытаю. Можна на рускай мове, можа хто-небудзь не валодае. Не, калі ласка, пытанні задавайце на любой мове. Ну. Што, дзяўчынкі? Што вас натхніла на напісанне твораў пра наш горад Гродна? Ну, натхніў наш горад Гродно. Я думаю, што кожны дзень, калі ходзіш і вясною, і летам, і восенню, і зімою, і асабліва калі ты свабодны і маеш час не праехацца на тралейбусе ці аўтобусе, а прайсціся. Вот у мяне ёсць такі верш, што па снягамі ўбеленай Гародні вандраваць прыемна без турбот. Бачыш, як квітнее горад родны, як ён разрастаецца штогод. На шырокіх вуліцах, бульварах шмат і пешаходаў, і машын, і такая ўпэўненасць на тварах ад святла спакою на душы. Горад, ты мой лёс, мая паходня, любы, дарагі бацькоўскі кут. Нездарма Хрыстос абраў Гародню, прызямліўся менавіта тут. Вот горад наш, што вы, столькі цудоўных куточкаў. Ён, ну, дзе ж вы бачыце такі горад на зямным шары? Няма такого горада другога, каб было адразу два замкі каралеўскіх. Толькі наш унікальны горад. Таму я і напісала сваю кніжку «Гродно, город королей». Ёсць у мяне такая кніжачка. Толькі наш горад прыгажосць яго. Да. Ну і яшчэ вот, да, таксама. Да, вот это самая першая кніжка, якая была вот такая прыгожая, бачыце, і песні з нотамі, і вершы укладзеныя, але тут не толькі мае, але яшчэ і іншых нашых паэтаў, якія прысвяцілі кампазітарам. Што ўпершыню было зроблена, што кампазітарам няма дзе друкавацца. Мы ўзялі кніжку з нотамі, это проста шчасце вялікае, і гэта назаўсёды застанецца ў гісторыі нашай Гарадзеншчыны. Нават хачу дапоўніць вас, што пасаветавалі вывучыць вершы з гэтай кніжкі пра радзіму, пра горад, і прыйшла наша читательница, говорит: «Десятку получил хлопчик за вершы з гэтай З гэтай кніжкі». кніжкі, Да. Бачыце, І поэтому. калі была у нас акцыя «Разам з вамі», памятаеце, чытаем разам, вот, і чыталі разам, то амаль усе дзеці выбіралі з гэтай кніжкі вершы пра Гродна, пра вот. Лёгкая, ну, Да, лёгка запамінаць. Што яшчэ хочацца, хто хоча спытацца? А якое ваша любімае месца ў горадзе? Ой, якое маё любімае. Восенню я вельмі люблю хадзіць у парк свой афганскі, там я недалёка жыву. Там вельмі прыгожая алея, такая роща. Тым больш, што там ёсць маё дрэва, я яго садзіла некалі. Як сюды мы прыехалі ў Гродна, і я пачала працаваць в каледжы мастацтваў, высаджвалі парк, 30-годдзю прысвечаны ленінскага камсамола. Вот 70 гадоў назад. Не, не 30-годдзю, значыць, болей. Таму што я была зусім маладая, а камсамолу 100 гадоў, то не магло так быць. Вось. І мы высаджвалі гэты парк. Потым яго назвалі афганскім, потому что там помнік паставілі. Там вельмі прыгожа, любую пару. І там яшчэ есть вода, а я вельмі люблю ваду. Вот. На Нёман я люблю хадзіць, але вельмі рэдка. А вось туды вельмі часта. Просто вот, па натхненню, кажуць. Афганцам вы ничего не написали, вы не посвятили? Не, афганцам я нічога не. Я, разумееце, вот, ну, неяк дзіўна, не магу пісаць пра вайну. І доўгі час. Написала только пару годов назад верш, хотя мой тата, ветеран Великой Отечественной войны, дошел до Берлина и расписался на стеле, там такой великой. И я ездила, и это все бачыла, как говорится. Но не написали Но ничего. я написала верш, які у меня есть. Я дочка ветерана. І па гэтай прычыне мне баляць яго раны ад вялікай айчыны. Спеваком мог стаць тата, але голасам дзіўным ён з акопаў салдатаў падымаў за радзіму. Ён дайшоў да Рэйхстага. Ну, это трэба знайсці, как вам пачытаць. Ён вярнуўся дадому, да зямлі сваёй весняй, даў жыццё мне і брату, і дзяцінства, як песню. Ён спяваў пра «Кацюшу» і пра кор Блюменбляу, успамінамі ўзрушыў пра сяброў сваіх слаўных. Ну і заканчивается верш так, што і пакуль мне баляць яго раны, будзе мір на планеце. Вот. А потым я яшчэ напісала па карціне Мікалая Бандарчука, якая была ў Новым замку, тут выстава аднойчы. У яго ёсць «Салдат перамогі», і я напісала некалькі вершаў па яго карцінах. І вот «Салдат перамогі» я напісала таксама цікавы верш. Вот. Во сколько лет вы написали первое стихотворение? Первое стихотворение я написала в первом классе. Весною нам задали сочинение, учительница, написать про весну. Уже мы умели писать. И в конце уже весна была, уже конец четверти, как бы апошняй, уже на лето будет. Весна такая, я теперь памятаю, это сонейка, якое заглядала в окно. А у нас был круглый такі стол, вялікі. І мама там планы правярала, тата рыхтаваўся таксама да урокаў, я ў сям'і настаўнікаў вырасла. І мы з братиком вот сядзелі, рабілі уроки. І мне трэба было написать сочинение про весну. Я поглядала в окно и писала. Значит, я вывела, як теперь памятаю, «Вясна». А писали мы, макали ручки. Разумееце? Вот, с прыціскам трэба ж было так, с націскам писать. Прыгожа так, все блішчыць на сонейку. «Вясна». І написала пасярэдзіне. Не спачатку сшытка, а пасярэдзіне. І так вот два слупочки. Отступила, написала четыре строчки, отступила еще. І поглядела, так усё прыгожа. І вот так размазала наискосок, провела по сшытку вот так. И у меня получились такие солнечные променчики, зіхцяць па сшытку. Я так подсушила, подсушила, закрыла и сдала. Ну и чакаю, на завтра наставница ж проверить, чакаю, все, мне пятерка забяспечана. Открываю сшытак, всем пять, четыре, пять, пять, раздае сшыткі, до меня подходит. Открывая сшытак, а у меня вот такой кол, единица такая. Разумееце, это был шок, я сразу на парту упала и плачу. Так плакала моцна. Чего ты плачешь? Все. И тут звонок прозвенел. Настаўніца меня за воротник и в настаўніцкую. А там мама працуе. Ну, таксама настаўніца пачатковых класаў была. И приходят все настаўнікі. Вот, гадина списала верш и не признается. Может, это вы написали ей? А моя мама писала вершы для деток. Вот. І яна нават кніжачку мае сваю, «Вясёлы зямечак», на беларускай мове. І на урокі часам пісала. І вот, а мама кажа: «Не, не знаю, ничего, вчора сидела, писала сочинение, — кажа, — передо мною, я просто не глянула, не было часу, — кажа». Вот. И все. Читают не той верш, показывая грязно, очень грязно учительница написала. А я ж на русском языке, я в русской школе училась, я все русское покончала. Вот, что можно было. А пишу на белорусском. И тады отправили меня в класс, я успокоилась, мама сказала: «Добра, дома разберемся». Дома она причепилась до меня, что я? А я не понимала, что это я написала верш. И мама зразумела, что это, я не понимаю, что это стихотворение, я просто написала. Это у меня так получилось. И мама говорит: «А еще ты писала?» Я говорю: «Нет». «А вот як будешь писать, — мама все мне патлумачыла, — все принось мне и показывай». И она взяла под опеку мои все литературные здольнасці. И уже когда я была в другом классе, мы посылали мои вершы там Зорьку, А уже ў чацвёртым, трэцім, дык у «Пионер Беларуси», у раёнку, заметочки какие-то, я стала в Гродно писать. Вот такие маленькие замалёўкі и все. Вот с того часу. Гэты верш, на жаль, не захаваўся, но ён у мяне вот у вачах, потому что мы шмат разоў менялі кватэры, и мои сшитки, которые были перевязаны с сочинениями хорошими, вот такие и вершы мои згубіліся. Або нехта украл, кажу. Ну, і все. Ну, што яшчэ хочаце? Скажыце, калі ласка, такое пытанне. На старонках перыядычных на сённяшні час вельмі мала друкуецца твораў розных пісьменнікаў. Ці гэта звязана з какими-то финансовыми проблемами, ці «Гродзенская праўда» адмаўляецца друкаваць. Раней час вельмі шмат было гэтага. Да. А цяпер толькі ці тэлебачанне, ці рэклама, больш нічога няма. На жаль. На жаль, разумееце, вот як пачалася эта перабудова некалі ў 90-е гады, все гэта зруйнавалася. І новыя рэдактары туды папрыходзілі, і пайшоў з Гродзенскай Юрка Голуб, і яны наогул вырашылі, што не трэба рабіць літаратурныя старонкі. Хотя подписка «Гродзенской правды» павялічвалася з-за того, что там была літаратурная старонка, потому что шмат людей цікавяцца літаратурай. Но не стало. Но вы знаете, что мы добились. Мы добились, и хотя бы на сайте «Гродзенской правды» уже з'явілася, да, Дмитрий Николаевич, скажите, калі, месяц тому з'явілася эта староначка, і там мы будзем друкаваць. Вот наступную староначку мы хочам зрабіць па прозе, па малой, потым дзіцячую, ну, спачатку У некаторых дзіцячую. суботніх нумарах таксама на паперы з'яўляецца на паперы. літаратурная гасцёўня, так званая. І яна такая «Гродзенская правда». збоку, усяго полосочка, і там портретик, і две строчки биографичные такие просто, и некалькі, колькі, два-тры вершыкі, которые змяшчаюцца. Вот гэта таксама мы сабе вярнулі. А вялікую старонку, ну, не ведаю. Можа, калі і вернем. Ну, нам наогул, я вам хочу сказать, няма дзе друкавацца ў Гродні. Хотя два часопіса есть, Гродно, два, горисполком выдае. Там пра ўсё на свеце, толькі няма пра літаратуру. Вот. Это одно. Другое. И мы не сидим, склаўшы руки. Мы ходим, говорим, мы добиваемся нечага. Вот, а вот камерцыйнае ўсё. Ну, ўсё, ну, вот, як, ну, я не ведаю, выпускае гарвыканкам, раздае за бесплатно. Так, почему грошы должны платить? Ну, я не знаю. Ну, з нас ніхто пока нічога не патрабуе, але ж друкавацца нам сапраўды, акрамя сваіх кніг, вот альманаха, калектыўных зборнікаў няма дзе. Это вельмі складанае пытанне на сёння ў Беларусі і ў Гародні тым больш. А мы хоть на сайте, вот кто валодае компьютером, заходите на наш сайт, заходите, просто можно набрать «Гродно, Союз пісьменнікаў Беларуси» або писатели.бай, и заходите, и там все навіны, там и творы маладых наших, и просто авторов, таких не членов Союза пісьменнікаў, и наши книги, и все, что у нас адбываецца, и анонсы, запрашэнні на некія мерапрыемствы. Прыходзьце, вакол нас шмат вельмі людзей, якія, ну, просто ўвесь час каля нас. Яны прыходзяць на ўсе наши мерапрыемствы, і ім вельмі цікава гэта. Вось. Людмила Яны ў Антоновна, курсе. прабачце, падышлі новыя людзі. Я хочу нагадаць, что мы прысутнічаем з вами на сумеснай акцыі Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага і Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, якая называецца «Творы і творцы». Галоўны сэнс, галоўная мэта акцыі — знаёмства гродзенскіх аматараў літаратуры, наведвальнікаў гэтай бібліятэкі з літаратарамі, з сучаснымі пісьменнікамі Гродзенскай вобласці. Сёння наша госця, вядомая беларуская паэтэса, празаік, публіцыст, кіраўнік Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Людмила Антонаўна Кебіч. Вы можете задаць ёй свае пытанні, што тычыцца літаратурнай творчасці і літаратуры ўвогуле. А вы Кебич не это родственник Кебича, что президент населения? Родственник, только не я, а муж. Надо было все-таки выбирать Кебича, а не Лукаша. Пра гэта яшчэ Это не паговорым. да мяне, калі ласка, пытанне. Все добра, калі ласка. Все, я, да. Ці ёсць якое такое паразуменне з аддзелам адукацыі гарвыканкама наконт сустрэчы з дзецьмі? Зараз у суботу практыкуюцца такія сустрэчы Ну, для вывучэння працы, на прадпрыемствы дзеці ходзяць. А ці вось ёсць такая сустрэча з Саюзам пісьменнікаў? Конечно, толькі мы не Для того, что это тоже таксама творчасць. Вы ведаеце, І праца. гэта у нас чырвоным таким шляхам ідзе гэты кірунак працы. Таму што першае, што мы робім, пішам кніжкі, другое, іх друкуем, і трэцяе, мы іх папулярызуем. А каб папулярызаваць, мы ідзем на сустрэчы з чытачамі. І не так аддзел адукацыі, мы абласная арганізацыя. Мы супрацоўнічаем з аблвыканкамам, з аддзелам ідэалогіі, з аддзелам культуры і з аддзелам адукацыі уже медій. Але ж школы, вот на сегодняшний день хочу сказать, школы, гимназии и колледжи, университеты нас запрашаюць, ну, усе расхватаны просто, десантами мы выходим. И уже на сегодняшний день замовілі нас аж до конца марта. У меня все расписано. И не я сама хожу, не абавязкова сама, а с кем-нибудь. Дмитрий Михайлович шмат, таксама, дзіцячых шмат запрашаюць, разумееце? І я посылаю, вот размяркоўваю просто, хто куды пойдзе. А так, что у нас амаль што кожны дзень недзе нехта бывае, в некай школе. Вот. Так что это ўсё нормально у нас с гэтым. На жаль, на сайце С13 ці «Гродзенскай праўды» такіх сустрэч, ну, мало. Вы знаете, что Высвятляецца. Гродзенская правда, Высвятляецца. Гродзенская Ну, правда я говорю, что не есть. піша наогул, мы з імі, ну, там, спрачаемся, як это так вы не асвятляеце, раней нават, калі вот Алена Петровна Березнева была такая нават рубрика маленькая у Саюзе пісьменнікаў, і яны коротенько, там трыма-чатырма сказамі рассказывали, что адбываецца, вот адбылося за тыдзень у Саюзе пісьменнікаў. Просто рубрика у Саюзе пісьменнікаў. І ўсё. Як у Леме. Вот открываешь адразу тую страничку, вот, першую пасля вокладкі, і там уверсе у Саюзе пісьменнікаў. І адразу некая ідзе інфармацыя. Цяпер просто, ну, не ведаю, толькі на нашым сайце. Сайт у нас адзін з самых лепшых з усіх абласных арганізацый, таму што ён насычаны, ён багаты, дзякуючы Дмитрию Николаевичу і некаторым нашым пісьменнікам, якія маюць там блогі свае ўжо і друкуюцца пастаянна, нейкія навіны пішуць. Там заўсёды можна знайсці, якая кніжка выйшла новая, і не толькі у членаў Саюза пісьменнікаў, але і наогул у тых аўтараў гарадскіх, якія добра пішуць. У мяне пытанне, Людмила Антоновна, філасофскае. Не так давно мы выступали перед студентами-филологами нашего университета, і таким пытаннем распачалася наша сустрэча, адказ на якое, як высветлілася, ну, знаходзіцца не так і проста. Што, на ваш погляд, што такое творчасць? Ну, а вы ведаеце? Ну, у кожнага будзе свае адказы. Усё суб'ектыўна. Ну, вот цікава, як у вас. Мне здаецца, что это вельмі всё просто. Творчасць, что такое? Творить, работать. Але творчасць — гэта праца, якая даведзена да высокай ступені, вельмі высокай ступені майстэрства, якая уже становится мастацтвам. Вось гэта, мне здаецца, што гэта творчасць. Творца той, хто любую справу сваю, ці ён выпільвае, ці ён вышывае, ці вяжа, ці ён там піша вершы або апавяданні, даводзіць вот гэтую Да сваю знака працу качества. да высокага знака якасці. І тады гэта майстэрства уже набываецца. І гэта і есть творца. Чым можна ўжо ганарыцца? Як стаць паэтам? Рэцэпт Людмілы Кебіч. Ой, тут это от Бога, мне кажется, это так. Правільна. Это Разумееце, стаць паэтам можна толькі тады, писать, это писать. можна стаць паэтам, можна стаць паэтам і празаікам, кім хочаш, толькі тады, калі ты будзеш, калі у цябе, па-першае, Бог нешта заклаў, ты з гэтым нарадзіўся. А як гэта распазнаць? Цябе да гэтага будзе цягнуць з маленства. Ты будзеш любіць кніжкі, ты будзеш любіць нешта вот прачытаць новенькае, чытаць будзеш любіць. А потым ты заўважыш, што і ты хочаш, вот каб так, каб да гэтага прытуліцца захочаш, як бы, душою і сэрцам. І калі ты будзеш шмат ведаць, вот столькі ведаць у гэтай сваёй галіне, тады ты сам зможаш нешта стварыць. Толькі тады, калі у цябе будзеш дастаткова ведаў, зноў такі ты свае веды да такога ўзроўню, што ты будзеш усё ведаць. І захочацца табе самому так зрабіць. А потым уже адточваць, праца, конечно. Но что еще хочу сказать? Вот научить сегодня грамотного человека вершаваць, ну вот, рыфмаваць, прыгожа, роўненька, есть на это техники. И можно научиться. Вот теперь в школках дают задание. Четыре этих самых слоўца и придумайте дома вершык. Каб гэтыя слоўцы были ў канцы уже. Разумееце? І некаторыя дзеці, ну, наогул, они блізка не ведаюць, з якога боку падысці у пятым, там, у шостым класе. Разумееце? А одна дзяўчынка не тое, што напісала, а прынесла цэлы сшытак сваіх вершаў настаўніцы. Пяты клас толькі пачаўся. Разумееце, і казку, тры казкі, запісаныя ў сшытах такіх. Сама упрыгожыла, размалявала, сама наляпіла нейкіх коцікаў, разумееце, такіх вот наклеечак, всё. Ну, а настаўніца матэматык, і яна кажа: «Я не разумею», а мая знаёмая прынесла мне. Я села і прачытала, не далее, як учора вечарам. Вы знаете, з гэтага дзіцяці будзе толк. Потому что у яе уже бачанне такое. Яна з гэтым нарадзілася. Яна уже піша роўненька, рыфмуе роўненька, разумееце? І яшчэ з такім гумарком, з іроніяй некаторыя вершы, і тэмы не такія, як у 17 год. Я цябе кахаю, а ты мяне не кахаеш, а я пойду там это самое, нап'юся, ці заб'юся, ці яшчэ чего-нибудь, понимаете? Ці сплачуся на нет, и все такое, ці з хаты сыду. Не, а там і пра бабулю, і пра канікулы, і пра дачу, і пра снег, і пра котенка, і пра прынцэсу. Ну, там такія тэмы, просто дзіўна. І я думаю, што я гэту дзяўчынку вазьму пад апеку. І мы выгадуем, так як выгадалі Машу Цітарчук. У нас есть Марыя Цітарчук, якую мама прывяла некалі да нас. У чацвёртым класе яна была. Яна пісала вершы. Цяпер яна член Саюза пісьменнікаў. І ў яе ўжо некалькі кніг, дзве кнігі паэзіі, кніга прозы. Яна піша фэнтэзі, яна піша такія, як это, яе, вот это апошняя фея, там наогул заморочки містычныя. Ну, але ж, вот, тым не менш. Калі вы заўважылі, што у вас вашы внучки, вашы дочки і ці хто там сваячкі, сваякі маюць да гэтага вот струнку, жылку, прыцягнення, абавязкова ім памагайце, абавязкова куды-небудзь накіроўвайце, таму што з яго можа вырасці харошы паэт, талент. Вот. Гэты год у Беларусі абвешчаны годам малой радзімы. Якім ён выдаўся для літаратуры Гродзеншчыны і асабіста для вас? Ну, як гэты год абвясцілі годам радзімы, Дмітрый Мікалаевіч прыйшоў у офіс да на працы, сказаў: «Людміла Анатольеўна, гэты год ваш». Я ніколі гэтага не забуду. Я кажу: «Чаму толькі мой?» Таму што гэта год усіх, хто любіць сваю радзіму, хто піша для радзімы, І у хто кого это жыве, асноўная тэма? і у каго гэта, да, хто жыве для радзімы, сваёй радзімы, і стараецца зразумець усё тое, што тут адбываецца, і ад гэтага любоў да радзімы не змяншаецца. І, конечно ж, многія нашы пісьменнікі, шмат пісьменнікаў, напэўна, няма такого, хто б абмінуў тэму малой і вялікай радзімы. Пішуць многія, і вот альманах новы, які шосты выйдзе хутка, я спадзяюся, ён якраз будзе прысвечаны году малой радзімы. Не году, мы не будзем называць году, просто малой нашай радзіме. Ось, і там шмат вершаў будзе сабрана, і апавяданняў, эсэ, прысвечаных малой радзіме. Таму, ну, для мяне гэта, ну, я не ведаю, я купаюся в гэтым. Мне так спадабаецца. Я напісала столькі вершаў, прысвечаных Краснасельску свайму, малой радзіме і вялікай радзіме, і песню нават напісала. Ну, шмат вершаў я напісала менавіта ў гэты год і менавіта вот малой радзіме прысвечаны. Так што Ну, з часу. Сказала? Так, дзякую. З апошняга нашага з вамі інтэрв'ю мінула шмат ужо гадоў, і я памятаю, як мы з вамі гутарылі на тэму аб зменах, аб пераменах у свеце мастацтва, якія адбываюцца, звязаныя з гэтай свабодай слова, ось, з вызваленнем некаторых відаў мастацтва ад маралі, з з'яўленнем у межах мастацтва некаторых рэчаў, ну, якія не маюць дачынення да этыкі, да маралі, да культуры. І вось усё гэта, на жаль, але трапляе на тэрыторыю мастацтва і прапануецца пад відам мастацтва. Ну, вось за гэты час, што, на ваш погляд, адбываецца ось з гэтымі з'явамі і як гэтаму можна процістаяць? Што адбываецца? Я лічу, што катастрофа. Яны пранікаюць і ўсюды, і проста, як тыя вужачкі, яны ўсюды пранікаюць. І дрэнна, што з малога нашы дзеткі, нашы падлеткі, наша моладзь на гэтым выхоўваецца і лічаць, што нецэнзуршчына і вот гэты дрэнны такі стыль пісання, размоў, скарочаны нейкі такі сленгавы, ён лічыцца за моду, за нейкі прэстыж, што ты ўмееш на гэтым размаўляць. Супрацьстаяць гэтаму не проста як можна, трэба. І я лічу, што самая галоўная задача ўсіх пісьменнікаў і у любых жанраў — это якраз і супрацьстаяць гэтаму. Якім чынам? Вельмі проста. Любая творчасць павінна несці асалоду. Паглядзелі на карціну, калі там некія страшыдлы, некія голыя пачвары, хіба гэта прыемна? Гэта проста выклікае некую такую абразлівасць, правда? Правда? Вот. А калі і вершы, і кнігі, якія вот празаічныя, там, нават дэтэктывы, якія шмат людзей любяць, калі ён харошы, чаму не любіць, прыгодніцкая літаратура, і публіцыстыка, і ўсё, паэзія тым больш, должна быць толькі высокаякаснай, прыгожай. Яна павінна несці святло, дабрыню. Яна павінна праходзіць праз людскія душы наскрозь, каб прачытаў і засталося. І хай ты не запамятаў того твора, той верш, які чалавек прачытаў, або ты прачытаў, але ад яго вот эта аура, такое уражанне ад яго, ты яшчэ будзеш доўга-доўга насіць. Як я нашу, напрыклад, кніжку, якая мне падабаецца, ці паэзіі, я яе прачытала, но я не магу з ёй расстацца. Я хожу па хаце з ёй. Вот так. Я прыйду, памяшаю суп і з кніжкай. Я пайду, нешта зраблю, но я не магу. Вот гэтую, правда, я вам не магу, я не артист. І я себе на гэтым злавіла. Чаго я яе нашу? Но я не магу яе ад себе адкінуць. Настолькі яна мяне ўразіла. Мне здаецца, што она влезла мне ў душу. Хай пабудзе яшчэ са мной. І калі я недзе іду, і мне трэба адкласці кніжку, я яе не ведаю, дзе палажыць, і я вот так вот акуратненько ідзе. Не, лепей я тут, каб яна мяне была на віду. Яшчэ некалькі там дзён. Разумееце? Вот. Вот такое павінна быць мастацтва слова асаблівае, каб яно перакрывала і пераконвала всех на свеце людзей, хто да слова гэтага дакрануўся, хто да яго прытуліўся, да гэтага слова, каб яму было цёпленька, і каб яму было добра, і каб ён адчуў сябе хоць на крышачку шчаслівай і радаснай. Дзякую. Людміла Антонаўна, вы з'яўляецеся актыўным карыстальнікам інтэрнэта. У вас ёсць свае асабістыя акаўнты і ў Аднакласніках, і ў Фэйсбуку. Вось маё пытанне да вас такое. Якое месца ў гэтых з'явах, такіх, якія вельмі зараз лічацца распаўсюджанымі, вельмі ўпэўнена ўвайшлі ў чалавечае жыццё, як сацыяльныя сеткі, як інтэрнэт? Вось у сацыяльных сетках, можа, дзе-небудзь яшчэ, якое месца займае літаратура, як яна там сябе адчувае, на ваш погляд? Ніякое, якое там. У Фэйсбуку, напрыклад, тусуюцца, скажу так, усе паэты. За гэтага я туды влезла. Чаму? Потому что гэта самы просты шлях. Не позвонить, а написать таму самому Анатолію Авруціну, Пазнякову, напрыклад, яшчэ сваім каляжанкам. Я там з кампазітарамі перамаўляюся, з Надзеяй Мікуліч, з Атрашкевіч Аленай, напрыклад. Разумееце, мне так лягчэй, мне прасцей. Я ўключыла, паглядзела, што яны там пішуць, якія там фотаздымкі, і я напишу тое, што я рэдка заходжу цяпер асабліва. І проста гэта моя як бы электронная пошта. А тое, што выстаўляюць часам, ну, выстаўляюць паэты. Выстаўляе, калі выставіць там свае вершы Елизавета Паліес, это просто отпад. Тамара Кашавая Звукаўская — отпад. Ну, не ўсё яна, конечно. І часам Пазнякоў свае вершы выстаўляе. Ну, чаму не пачытаць? Вот, цяпер з'явілася маладым там дарога. Цяпер з'явілася вельмі цудоўная маладая жанчына, якая піша эсэ. Ну, просто цудоўнейшае эсэ пра прыроду, пра з'явы, філасофскія, всё. І вот просится просто, почитайте и скажите, гэта ж, что гэта з мяне, вот это, как бы лезе. Я ей написала, почитала. Я падтрымала ее, потому что я сама ўразілася, як прыгожа, як усё дакладненька. І параіла ее: пиши, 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 пиши. И присылай на консультацию. Поэтому там нешта такое ёсць, але ж сказаць пра літаратуру, гэта не літаратура, гэта проста нейкія спробы пяра, якія людзі хочуць выставіць і некі атрымаць не тое, што аналіз, а проста ці падтрымку, ці параду некую, ці наадварот нехта зарубіць і скажа: «Што ты там пішаш?» І чалавек не будзе пісаць. Магчыма, калі гэта. Разумееце, трэба яшчэ ўмець ацэньваць такое. Вот і ўсё. Тое самае на Аднакласніках. Наша Алла Клименок выставляе. Чаму не? Богдан наша Галина Анатольевна. Такія прыгожыя вершы часам. Ну, проста любо-дорого читать. Мне, например, ніякой пахабшчыны ніколі там не сустракалася. Вось, там нават людзі, калі выстаўляюць вершы не свае, а чужыя, то они вельмі жыццёвыя, вельмі такія нейкія. Хай сабе гэта патрэб, але гэта нечаму чалавека вучыць. Поэтому я не супраць. Я рэдка, вельмі рэдка туды пішу вершы, Ёсць такі потому тэрмін что мне лень. Сецература называется тое, што Ну, вось, я пра гэта не кажу. Це вот там проза.ру, паэзія.ру, вот это расійскія. Гэта не літаратура і не паэзія і не проза. Туды лезуць графаманы і проста пляткары. Это для мяне не літаратура. Сканчаецца 2018 год. Можа, у вас ёсць адна альбо некалькі асобаў, якія вас найбольш уразілі ў гэтым годзе, і творы, кнігі, прачытаныя вамі. Што вас уразіла ў гэтым годзе найбольш? За астатнія. Ой, трэба думаць. Думаць. Давайце з асобы пачнем, з чалавека. Які чалавек, на ваш погляд, для вас прэтэндуе на статус «Чалавек 2018 года» для вас асабіста? Не знаю. А вы самі не можаце быць для сябе чалавекам гэтага года? Нет, я ужас. Нет, не могу. Нет, ні ў якім разе, гэта трэба падумаць. Ну, твор. Пытанне, гэта ж вельмі адказна, чалавек з 2018 года в тваім жыцці. Гэта Можа, трэба твор не перабраць. літаратурны, музычны які-небудзь, можа, якую песню вы О, пачулі? для мяне чалавек года Ірына Эдуардаўна Тарцэка. О, хто для мяне? Гэта наш кампазітар, яна выкладчык каледжа мастацтваў, музычна-тэхнічных дысцыплін. Мы з ёй некалі працавалі, ну, шмат гадоў на адной кафедры, як кажуць. Яна цудоўны чалавек, цудоўны кампазітар. Яна напісала столькі цудоўных песень, і недавно ў яе была творчая вечарына, дзе гучалі гэтыя песні на словы нашых гродзенскіх паэтаў і на рускай, беларускай мове. Вот яна для мяне гэта чалавек са складаным жыццём, а які ніколі не падае духам, яшчэ і мяне за сабой вядзе, уздымае, вучыць сваім прыкладам трымацца і ісці наперад і тварыць. Вот это творца, вот гэта для мяне чалавек года, сапраўды. Наконт твора што? А наконт твора? Можа быць, не літаратурны. Фільм, песня, сімфонія, якая-небудзь выстава. Тоже трэба падумаць. Добра, Ірыну вспомнили у сувязі, што сказаў, што можа, музычны твор. Да. Ну, не ведаю. А вот мы Ваўкавыску былі на Бондарчука. А это в этом году? Вот я не памятаю. Не памятаю. Я не памятаю. Фильм очень хороший, «Богемская рапсодия». Не бачыла. Правильно, там перевод «Богемная рапсодия». Интересно. «Богемная»? О группе Queen, да? Да. Просто вот такой человеческий фильм. С душой, так сказать, со смыслом. Уже не первый раз слышу положительные отзывы об Очень. этом. Фильм я просто рекомендую пойти и посмотреть. Это у кинотеатра? Да, вот он вот тем шел в последнее время. Наверное, что. Надо сходить. Ну і апошняе, па традыцыі, шаноўныя сябры, Это я придумаю. Добра. Я не памятаю, просто у меня все записаны мерапрыемствы. Вот то, что меня уразило, что люди пришли эпохи жыцця, еще Игорь Лучанов, Кобзон, вот, и шмат таких людей, которые, ну, просто Задорнов, например, эта эпоха адыходзіць. Складана ўявіць наша жыццё без іх. Да, складана ўявіць, разумееце. Хоць я не была фанаткай там, напрыклад, таго самага Задорнова ці Кобзона, но это эпоха. А Лучанов, так просто я благодарила, я его за одну песню можно было замест иконы вешать. Каб любіць Беларусь нашу, трэба в розных краях бываць. Людміла Антонаўна, прабачце, але мы сёння яшчэ маем хацім сказаць вам вялікі дзякуй за вашу такую цікавае ваша апавяданне аб вашым жыцці, аб вашай творчасці. Вельмі нам спадабалася. Дзякую. Вам яшчэ нешта трэба? Не, Ужо ўсё задаволены. Аўтограф надо взять. Можна сфотаграфавацца, як чытаюць.